Прыпынак Смоленская плошча. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак акцыянернае таварыства «Чырвонакастрычнік». Прыпынак акцыянернае таварыства «Чырвонакастрычнік». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак цэнтральны спартыўны комплекс. Прыпынак цэнтральны спартыўны комплекс. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Чапаева. Прыпынак вуліца Чапаева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Смоленская. Прыпынак вуліца Смоленская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Авіяцыйная. Прыпынак вуліца Авіяцыйная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Праўды. Прыпынак вуліца Праўды. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак універсітэт імя Машэрава. Прыпынак універсітэт імя Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак 11-я школа. Прыпынак 11-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак 31-я школа. Прыпынак 31-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак юбілейны. Прыпынак юбілейны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак плошча Перамогі. Прыпынак плошча Перамогі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Політэхнічны каледж. Прыпынак Політэхнічны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак гасцініца Лучоса. Прыпынак гасцініца Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак праспект Чарняхоўскага. Прыпынак праспект Чарняхоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак мост Шмырова. Прыпынак мост Шмырова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак бібліятэка імя Ленькова. Прыпынак бібліятэка імя Ленькова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Новаастровенская. Прыпынак вуліца Новаастровенская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Гандлёвы центр «Корона». Паважаныя пасажыры, не забывайте, что разом с вами у трамвае находятся инвалиды, цяжарные жанчыны, пожилые люди и маленькие дети. Будьте уважливы до их и без напоминов уступайте место. Прыпынак Гандлёвы центр «Корона». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак тэкстыльны. Прыпынак тэкстыльны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Жлобінскі. Прыпынак Жлобінскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пралетарская плошча. Прыпынак Пралетарская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак другая гарадская больница. Паважаныя пасажыры, будьте ветлівымі з кантралёрамі. Яны выконваюць сваю работу. Калі ласка, прад'яўляйце адразу праязныя білеты. Прыпынак другая гарадская больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак теплоэлектрацэнтраль. Прыпынак теплоэлектрацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца 39-й армии. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона или троллейбуса, вы обязаны оплатить проезд, предъявить кондуктору проездной билет или документы на право бесплатного проезда. Прыпынак вуліца 39-й армии. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Максима Горкага. Прыпынак вуліца Максима Горкага. Мы прибыли на конечный пункт маршруту.
Усяго вам добрага, паважаныя пасажыры. У адпаведнасці з правіламі карыстання трамваем, тралейбусам і аўтобусам, пасля прыбыцця на канечны прыпынак пасажыры абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку.